Якую ж тканіну мне выбраць? І адна прыгожая, і другая, і трэця. Трэба з кімсьці параіцца. Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Яначка. Ой, калыханка пачалася. Добры вечар усім. Яначка, а што ты робіш? Выбіраю, якога колеру будзе сукенка, якую Надзейка мне пашые. Ой, прыгожую тканіну ты выбрала. Буслік, а ты пра якую канкрэтна? О, шчыра кажучы, мне ўсе падабаюцца. А які колер мне больш пасуе? Яначка, табе ўсе колеры падыходзяць. Дзякуй, вядома. Але мне здаецца, Буслік, ты ў прыгажосці мала што разумееш. О, чаму ты так кажаш? Мне падабаецца глядзець на ўсё прыгожае, на зорнае неба, на бягучы ручай, на каляровы луг. Што да чаго? Дзе зорнае неба, а дзе мая сукенка? Ай, дарэмна я пачала з табой раіцца, Буслік. Не разумею, чаму ты пакрыўдзілася, Яначка? Я ж хацеў як лепей. Лепей маўчы і не гавары пра тое, у чым не разбіраешся. Добра, давай пагаворым пра тое, у чым я разбіраюся. Цікава. І што гэта можа быць? Ты ж маленькі, пра што можаш дакладна ведаць? Ну, я многа кніжак прачытаў. Ой, ведаю я твае кніжкі. Па некалькі старонак, ды яшчэ і з малюнкамі. Яначка, я сапраўды ні ў чым сур'ёзным не разбіраюся. Ой, не думай плакаць. Не трэба псаваць мне настрой. Я і так з тканіны не магу вызначыцца. А Надзейка мне сказала, каб я да заўтра ўсё вырашыла. Добры вечар, дзетачкі, мае любыя кветачкі. Прывітанне, дзядуля. Добры вечар. О, а чаму ў вас так ціха? Што, не гуляеце і не размаўляеце? Я думаю. А я не перашкаджаю. Вот дзіва, пра што ж ты такое важнае думаеш, кветачка мая? А? Дзядуля, Ага. вы ў сучаснай модзе разбіраецеся? Ну, шчыра кажучы, не вельмі. Тады і вы Яне не дапаможаце. О. Яна не можа вызначыць, з якой тканіны новую сукенку пашыць. Ага. Вы, дзядуля, вельмі сціплы. Кажаце, у модзе не разбіраецеся, а апранаецеся заўсёды з густам. Ой, дзякую, Яначка. А ведаеш чаму? Чаму? Таму што я люблю назіраць за прыродай. І вы туды ж. Мне ўжо Буслік пра прыроду расказваў. О. Але пры чым прырода да адзення? Ну як пры чым? Яначка, напрыклад, узгадай зорнае неба, якое яно. Ой, цёмна-сіняе, О. а на ім зорачкі такія прыгожыя, срэбраныя ці залатыя. О, пагадзіся, такая тканіна для любой прыгажуні будзе да твару. А, вось вы пра што, дзядуля. А ручай, які бяжыць у глыбіні лесу. Ён а? такі крыштальна-блакітны, амаль празрысты, а цячэ па зялёных зарасніках. Прыгожа, праўда? Вельмі. Атрымліваецца, блакітна-зялёная сукенка таксама будзе выглядаць прыгожа? Так, мая кветачка. А калі заходзіць сонейка над полем спелай пшаніцы, а? Ой, гэта так маляўніча. Неба ружовае, пшаніца залацістая, Ага. а сярод пшаніцы мае любімыя валошкі, быццам сінія зорачкі. Чакай, Буслік. А ну, паўтары. О, неба ружовае, поле залацістае, валошкі сінія. Значыць, мая сукенка зверху будзе ружовай, а знізу залацістай сінімі валошкамі. Упэўнены, Яначка, вельмі будзе прыгожа. Буслік, дзякуй вялікі. За што? За тое, што ты дапамог мне вызначыцца. Але гэта не я, гэта дзядуля. Не-не-не, ж адразу казаў мне пра тое, што любіш назіраць за прыродай, а я цябе слухаць не стала. Буслік не проста назірае. Ён умее спыніцца і ўбачыць тое, на што многія не звярнулі б увагі. Але як можна не захапляцца прыродай? Ой, многія прызвычаіліся і ўжо не заўважаюць прыгажосці, якая кожны дзень перад вачыма. Але прырода кожны дзень розная. Нават узімку, калі здаецца, што ўсё вакол проста белае, снег мае столькі адценняў. Ой, Буслік, ты гаворыш, як сапраўдны мастак. А я лічыла, што ты не можаш ні пра што сур'ёзнае разважаць. Ай, прабач, Буслік, яшчэ раз. Яначка, я вельмі рада, што змог дапамагчы. Зараз пра спалучэнне колераў у адзенні я буду раіцца з табой, Буслік. А я буду яшчэ уважлівей назіраць за прыродай. Вось і выдатна, кветачкі мае. Дзядулечка, Ага. а я ведаю, дзе яшчэ Яначка можа ўбачыць розныя адзенні. Так. Ты пра што, Буслік? Я пра мульцікі. Там і фасон для сваёй новай сукенкі можаш падгледзець, Яначка. Ха, ну, Буслік, які ж ты разумны. Я буду глядзець мульцік вельмі уважліва. Дык што, я ўключаю вячэрнюю казку? Уключайце, дзядулечка. Ага, глядзім. Ой, які цудоўны мульцік. І карысны. У мяне столькі ідэй з'явілася. Вось і цудоўна. А зараз самы час чысціць зубкі, мыць тварыкі і класціся спаць. Каб убачыць самыя модныя. І самыя маляўнічыя сны. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.